Кончилися 1100 дзён акупацыі. Людзі вярталіся з фронту і партызанскіх атрадаў. Без перадыху і адпачынку браліся за лом, плуг, касу. Рукі іхнія сэрцы сумавалі па рабоце. Не хапала дня, бо ў кожнага мелася жаданне хутчэйшага аднаўлення. Цяжка было яшчэ ад таго, што ў першыя пасляваенныя гады з'яўлялася перавага ручной, да таго ж жаночай працы. Мужчын выбила вайна. А яшчэ на літых плячах трымаўся хлопат пра дзяцей, догляд асабістай гаспадаркі. Дзякуючы аднаўленню дзейнасці торфпрадпрыемства, колькасць насельніцтва у Міханавічах павялічвалася яшчэ ў 70-е гады. Міханавіцкае міжраённае аб'яднанне, сельгастэхніка па продажы сельскагаспадарчай тэхнікі, запасных частак ведалі не толькі ў Мінскай вобласці, але і ў рэспубліцы. З 1974 года Міханавічы сталі пасёлкам газавікоў. Пасёлак Міханавіч хутка пашыраўся, забудоўваўся. У 80-е гады паспяховая гаспадарка-мільянер Саўгас Лошыца вядома была ў Беларусі і далёка за яе межамі. Многія нашы землякі былі ўзнагароджаны за вынікі працы ардэнамі і медалямі. Людзям працы міханавіцкай зямлі заўсёды была і будзе пашана, паколькі іх штодзённай працай ствараецца падмурак моцнай і квітнеючай Беларусі. У 90-е гады 20-го стагоддзя Беларусь перажывала складаны перыяд у сваім развіцці. Змяненні, якія адбываліся ў сацыяльна-эканамічным развіцці, уплывалі і на развіццё асобных прадпрыемстваў, і на жыццё працаўнікоў Міханавіча. Змяняецца тэхніка і тэхналогіі, але ўсё па большай частцы ствараецца людзьмі. Цяжка ўявіць сучаснае жыццё нашага населенага пункта без цягнікоў, грукату колаў і доўгіх гудкоў лакаматываў. Міханавічы сёння – гэта людзі, якія жывуць і шчыра працуюць, гадуюць дзетак. Міханавічы самабытны, яркі, цікавы куточак нашай краіны. Гісторыя прадпрыемства Міханавіч цесна пераплецена з гісторыяй краіны. Нашы землякі, якія працавалі ў розныя часы, імкнуліся жыць усё лепш і лепш. І гэта імкненне было рухаючай, стваральнай сілай прагрэсу. Для тых, хто ішоў у ногу з часам, кожны крок быў сугучны з яго новымі дасягненнямі.